Вітаем, шановныя, Катерина Раецкая, Дзяніс Дудзінскі. Раніца з Белсатам. Мы сустракаем зараз гэтую нядзелю. Сёння ўжо 6 ліпеня і ўначы будзем святкаваць што? Купале. Зноў. Чаму зноў? Ну, уже было такое. Ты рыхтуешся? Так. Все, Усё? а ты рыхтуешься? Да я уже 8 гадоў як падрыхтаваны. Як ажаніўся, дык кожны дзень скокаю праз вогнішча. Але да ночы шмат часу, то мы паспеем вас павесяліць не толькі вянкамі і вогнішчамі. Дарэчы, яны таксама будуць у нашай праграме. А яшчэ вы пабачыце вось што. Саромеецеся размаўляць па-беларуску, бо няёмка рабіць памылкі. Купала і Колас таксама не адразу загаварылі на чыстай мове, сцвярджае Віктор Шкіловіч. Не скандалы, інтрыгі, расследаванні, а крашы, мілата і ослікі. Абмяркуем апошнія навіны свету. Як сёлета святкавалі купале на Вісле? Праз агонь разам з усімі скакала і наша здымачная група. Дакрануцца да дрэва і пагладзіць траву. На сустрэчу з лесам выправіліся вядоўцы падляшскіх лакацый. А яшчэ сёння мы абмяркуем абавязкова павышэнне стаўкі рэфінансавання. І нават чакаем у студыі дацэнта і кандыдатку эканамічных навук Анастасію Лузгіну. Ну і наше пытанне для вас. Сёння оно сур'ёзнае. А на вас адбілася павышэнне стаўкі? І ці сочыце вы ввогуле за рашэннямі Нацбанку? Ці разумееце нешта крэдыты, дэпазіты? То бок пытанне такое агульнае. Як вы ацэньваеце сваю фінансавую пісьменнасць? Пакідайце каментары на YouTube-канале Белсат Лайф і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. У Інстаграме таксама пішыце. Прачытаем, абмяркуем, Але, агучым. пакідаючы каментары, калі ласачка, памятайце пра сваю бяспеку. А мы тым часам забяспечым вас добрай музыкай. Слухайся нікога, кричи, я даю ўсё тое, што у сэрцы дарэмна неістотна. Аб гэтым не трэба і казаць, угледзіць тваіх вачах анёла, угледзіць і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся у адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся у адно. Фарбованы срэбрам, і зноў я застаюся ветрам. У думках я паўтараю словы, якія нікому не сказаць. Угледзіць в тваіх вачах анёла, угледзіць і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся у адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся. Каб нашы дрэвы перапляліся у адно.
Вяртаемся на наши канапы і вітаем у студыі даследчыцу Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК, дацэнта і кандыдатку эканамічных навук Анастасію Лузгіно. Анастасія, добрай раніцы. Добрый день. Сур'ёзная у нас зараз будзе Тема фінансавая размовы. тэма. Самая гарячая – павышэнне стаўкі рэфінансавання Нацбанку. Яе плюсы, мінусы, грашовыя страты. Анастасія, калі ласка. Але ж прабачце, першае галоўнае пытанне – увогуле, што такое стаўка рэфінансавання? Вот падаецца, я разумею, але ж не разумею. Што гэта? Ну, действительно, может сразу показаться достаточно сложный термин. Ее по-разному можно называть, то есть в зависимости от страны это может быть и ставка рефинансирования, ключевая ставка. Но смысл именно ее в том, что это как бы важная базовая ставка Центрального банка, который он может изменять, и от этого зависит непосредственно по каким стоимость кредитов, которые там ресурсов, которые Центральный банк выдает коммерческим банкам. Кредиты для насельніцтва таксама. И Ну, от этого нет. Тут может быть по-разному. То есть главное это то, что от этой ставки зависит, по какой стоимости Центральный банк будет выдавать ресурсы коммерческим банкам. И, соответственно, если ресурсы дорожают, это отражает для банков. Это, соответственно, отражается и на населении. Да? То есть кредиты могут повышаться, если ставка растет, либо снижаться, если, соответственно, она тоже снижается. Плюс к этому бывает так, что часто, да, что те же коммерческие банки устанавливают ставки по кредитам, в зависимости тоже от динамики ставки рефинансирования. То есть мы знаем, например, в договоре может быть написано по кредитованию, что ставка равна ставке рефинансирования плюс какой-то процент. То есть автоматически, как только Центральный банк объявил о повышении либо снижении ставки рефинансирования, сразу же изменяется и, соответственно, ставка по конкретному кредиту. Ды і ўвогуле, чым вышэй стаўка рэфінансавання, гэта дрэнна. Нет, абсолютно. А для людзей, вось якія ўзялі крэдіты, ці гэта азначае, што чалавек, які браў крэдыт, будзе плацёж штомесячны, для яго стане больш, бо гэта больше адсотак за тое, што ён... Абсолютно не всегда, абсолютно нет. Почему? Потому что если, например, в договоре написано, что ставка фиксированная, то она не будет никак меняться. Скорее всего, это больше касается новых кредитов. То есть если человек хочет, да, вот новый кредит взять, то действительно вот это уже банки реагируют, и, скорее всего, не по всем, может быть, но по ряду продуктов, и мы сейчас это видим. Мы сейчас видим, что ставки вот там сначала, даже с конца уже июня, они по ряду продуктов повысились, да. А ці ёсць сэнс зараз паспець узяць гэты крэдит по 9,5, як ён быў, ці гэты 9,75 ён ужо уступіў у сілу? 9,75 это сама ставка. Ну, а, соответственно, кредиты, они если мы берем для населения, то они, конечно, будут дороже. Потому что одно дело ставка рефинансирования, но другое дело, что коммерческие банки, помимо там ресурсов Национального банка, которые они тоже могут привлекать, они же привлекают и ресурсы с рынка, да, то есть они привлекают депозиты. Да? А депозиты сейчас, ну, какие ставки по депозитам? 13-15%. Рублевые. Рублевые, конечно, да, я говорю про рублевые сейчас. Соответственно, с учетом того, что банк должен как-то немножко заработать, по крайней мере, не в убыток себе, да, соответственно, по кредитам будут, естественно, они выше, то есть в зависимости от кредита. То есть если, например, мы берем там на жилье рыночные ставки, не льготные, да, то есть они там могут колебаться там 16-18%. Если мы берем краткосрочные, особенно такие быстрые онлайн-кредиты какие-то, да, то они сейчас уже превышают по ряду продуктов 19, и даже я видела 25% уже некоторые банки дают. У рублях? Это мы все говорим про рубли. Абсолютно. Уход. Это годовые, в годовом в год. Но и еще здесь, помимо, вот много говорят про ставку рефинансирования, но надо еще понимать, что с 1 июля Национальный банк также повысил расчетные величины стандартного риска. Что это такое? Это предельные ставки по новым именно кредитам для коммерческих, которые могут устанавливать коммерческие банки там, для населения, для предприятий, для организаций. Если же они превышают этот предел, то тогда, ну там в среднем по банку, то тогда может идти какие-то штрафные санкции Национального банка. То есть если, получается, если этот показатель растет,
то, соответственно, у банков больше возможностей для повышения. Это не обязательно, что они повысят, но больше возможностей для повышения ставок есть. И мы это видим сейчас вот если мы смотрим на кредиты для населения в рублях, краткосрочные, мы видим, что с 1 июля по ряду продуктов они как раз и по краткосрочным кредитам и повысились до вот этого предела. А предел сейчас составляет 19,1% годовых. То есть, но это касается краткосрочных кредитов. Почему? Потому что, ну как уже можно было читать там из пресс-релизов Национального банка, что очень большой спрос со стороны населения, да, за счет роста зарплат, за счет роста кредитования. Соответственно, надо как-то его немножко сбить. Вот они сбивают за счет ставок. А ці гэта працуе? Прэс-рэліз Нацбанка. Гэтая мера патрэбная, каб стрымаць попыт і запаволіць рост цен. Але інфляцыя ж усё роўна расце. То бок павышэнне стаўкі рэфінансавання не працуе? Ці як? Чаго чакаць увогуле? Ставка рефинансирования, она же была повышена буквально там, ну как бы тут, там чуть больше недели назад, да, 25-го. Поэтому, да, тут еще какой-то, там мы не можем говорить, она сработала, не сработала, но дело в том, что, безусловно, то есть даже вот эти вот меры, которые были приняты, повышение ставки рефинансирования, повышение там этих расчетных величин стандартного риска, да, то есть это только одна из мер, то есть она не значит, что они приняли, Национальный банк принял, и все, инфляция стабилизируется. Абсолютно нет. То есть это, причем надо понимать, что вот эти, на самом деле, вот если мы говорим про ставку рефинансирования, повышение, оно же было очень маленьким. То есть мы берем, ну, давайте там, другие там, то есть это не 1%, не 2%, а 0,25%. На самом деле это такой осторожный шаг со стороны Национального банка. Но при этом они таргетированно, да, вот увеличили ставки по кредитам для населения за счет динамики вот этих вот расчетных величин. Это да. Но это только один... то есть оно как-то... Оно может как бы влиять, да, но оно будет влиять немножко в сторону стабилизации цен, но не факт, что это как бы сильно, да, так сработает. Посмотрим в этом месяце, какая будет инфляция. А ці варта цяпер браць крэдыт? Ці чакаць чагосьці? Ну как, то есть тут зависит, конечно, от возможностей каждого и потребностей каждого, да, потому что в любом случае надо понимать, взять кредит чисто для того, чтобы его взять, нет никакого смысла, абсолютно, да, потому что за него по-любому нужно будет платить, и платить, скорее всего, выше, чем там инфляция, да, то есть это если мы не берем льготные кредиты. Вот, поэтому если потребность такая есть, то, безусловно, то есть можно взять кредит. Терминово. Ну, разные, да, то есть, а если такой потребности нет, ну, надо тоже быть с этим осторожным, чтобы не было закредитованности, да, то есть надо понимать свои потребности. То бок, калі ты глядзіш на гэтыя навіны, гэтая стаўка, але у цябе там запланавана аўто купіць, ці, мабыць, не ведаю, будоўлю нейкую рабіць, ці ў бізнесе нешта набыць, не трэба глядзець і казаць, ой, усё, нічога не буду рабіць, як ішлі па свайму плану, так і ідзем. То гэта невялікі адсотак, так? Ну, я бы не сказала, что это там что-то серьезное, да, да, ну, на самом деле мы видим вот эту тенденцию к повышению, оно уже не только в этом месяце, да, то есть оно постепенно ставки росли в этом году, но да, то есть сейчас, конечно, уже кредиты становятся такими достаточно дорогими. Но если это не касается, самое интересное, это не касается кредитов для предприятий долгосрочных. То есть там немножко Национальный банк по-другому сработал. То есть вот эти же расчетные величины стандартного риска для долгосрочных кредитов, они были снижены. Ну, каб нешта рабілася, хоць нешта каб. А вось зараз кажуць, што трымаць грошы лепш у беларускіх рублях. Захоўваць. Так, гэта насамрэч... Валюта ці беларускія? Ну, смотрите, безусловно, сейчас, если мы берем валютные вклады, они абсолютно... Ноль коска... Там они в рамках, ну, может быть, где-то 1% годовых, где-то, может быть, найдете там 1,5 или 2 даже, но с учетом того, если мы берем, ну, обычно, да, если мы берем валютные депозиты, это чаще всего в долларах люди, да, сохраняют, а доллар у нас
падает, да, по отношению к белорусскому рублю. И на фоне еще вот этих низких ставок, безусловно, абсолютно сейчас это невыгодно, и люди это прекрасно понимают, и мы видим, что сейчас растут депозиты именно в рублях. Ну, плюс там еще была политика, да, Центрального, Национального банка по поводу вот этой девалютизации. Ну, это, да, сейчас это новый этот термин дедоларизация или девалютизация. Ну, в принципе, одно и то же, да. И безусловно, сейчас депозиты, они абсолютно в долларах, они невыгодны, естественно. В рублях они приносят, да, доход, пусть не сверхдоход, но этот доход есть. Но здесь нужно понимать, что именно депозиты, которые приносят доход, то есть они выше инфляции, там, например, на уровне 4-15% годовых доход у них, это чаще всего безотзывные депозиты. На год ты кладешь там на год, на 2, и плюс к этому вы... Податок же еще? Ну, там с процентов, ну, то есть там небольшие совсем. Ну, это не в этом дело. Дело в том, что вы не сможете, если вы захотите раньше вернуть деньги, ну, по каким-то причинам, это будет очень сложно сделать, потому что это безотзывный депозит. Это нужно понимать, что в условиях все-таки, когда экономика нестабильна, да, то есть нельзя сказать, что у нас там... Никто не ведает, что будет праз 2 годы. Абсолютно. Вот, то есть эти риски надо тоже учитывать. Ці будзе гэта неяк для людзей у зарплатах ці ў цэнах на нейкія прадукты, на нейкія кошты, як гэта будзе працаваць? Вось ты будзеш атрымліваць у беларускіх рублях, ёсць нейкая стаўка, ці гэта звязана? Ці сядзіш, нічога не робіш? Ну как, то есть напрямую, ну, то есть если мы говорим про зарплаты, это одно, то есть там доходность, ставки, это, ставок это немножко другое, да. Вот, но как я сказала, что для предприятий, ну, то есть, если мы говорим про зарплаты, то это уже связано... Держсектор мы маем на увазе. А если мы говорим про госструктуры, ну, понимаете, сейчас на самом деле тут уже не ставка рефинансирования играет, а в целом дефицит рабочей силы на рынке Беларуси. И в том числе, да, в госсекторе, конечно, зарплаты всегда ниже, нежели, например, на каких-то частных компаниях, но они все равно растут. Почему? Потому что если они не растут, то люди просто будут уходить, да, куда-то. А с учетом дефицита людей, да, работников, они найдут, куда уйти. Поэтому сейчас, если мы посмотрим на рынок, действительно зарплаты в реальном выражении, с учетом инфляции, они растут достаточно быстрыми темпами. А Нацбанк вось кажа пра дысбаланс. Заробкі растуць хутчэй, чым прадукцыйнасць працы. Ці гэта сапраўды праблема? И что с этим можно сделать? Это проблема, и это в Беларуси уже это длительный период наблюдается, когда производительность труда растет медленнее, нежели реальные заработные платы. Почему это проблема? Потому что предприятия, получается так, что у них растут в этом случае издержки на оплату ту же труда. И это, в свою очередь, если растут издержки, то есть они должны как-то их компенсировать. А как они могут компенсировать? За счет роста цен на те же товары и услуги. Но в Беларуси, опять-таки, это сложный процесс, потому что жесткое государственное регулирование цен все-таки сохраняется. И вот здесь, как мы видим в последнее время, государство пытается найти какой-то не то что равновесие, баланс, но вот какое-то соотношение, чтобы, с одной стороны, и цены росли вроде бы, но не сильно, но и чтобы предприятия не уходили в минус. И вот эти вот качели мы видим вот последние несколько лет. А друкованный станок уже уключили, ці Это для закона. Тут уже другая, наверное, немножко тема для разговора, потому что эмиссия Национального банка, ну, то есть этого ничего в ней страшного нету. На самом деле, если она оправдана, там, например, рост экономический идет, и растет денежная масса, тут ничего страшного нет. Но здесь вот я говорю, что вот этот дисбаланс между производительностью труда и ростом зарплат, это, конечно, это является вот этой проблемой, краеугольным камнем, которые вот как-то пытаются вот нивелировать за счет разных мер. Золото трэба набываць.
Дзякую. Который год уже кажу. Дзякуй, Дзяніс. Брыльянты і золото. Набывай, калі зможаш набывай. Дзякуй вялікі. Гэта была Анастасія Лузгіна, дацэнт і кандыдатка эканамічных навук, таксама даследчыца Цэнтру эканамічных даследаванняў Бюрок. Дзякуй, гэта было заспакойліва. Мне падаецца, мы неяк так супакоіліся. А зараз пераходзім да моўнай пісьменнасці. Многія саромеюцца пачаць размаўляць па-беларуску, таму што баяцца рабіць памылкі. Кажуць, Ну дык, калі размаўляць, то як Купала ці Колас, напрыклад. беларусы перфекцыяністы. Ну што тут паробіш? Але Купала і Колас, якія лічацца стваральнікамі беларускай літаратурнай мовы, таксама не адразу дасягнулі ідэалу. Купала пачынаў пісаць па-польску, а Колас па-расейску. І калі перайшлі на беларускую мову, то трасянілі, зразумела, па сучасных мерках. Увогуле лічыцца, што няма людзей, якія ў жыцці гавораць выключна на літаратурнай мове, што жывая мова напоўненая наватворамі, дыялектызмамі, запазычаннямі. 100 гадоў таму, калі наша літаратурная мова толькі заканчвала фармавацца, гэта было відаць і ў вершах, і ў газетах. Цямнее край зубчаты бору, і чэ, забыўшыся, рука, заміж персідскага узору, цвяток радзімы, Васілька. Напісаў Максім Богданович, які б сённяшні рэдактар прапусціў бы класіку слова «цвяток». Открываем газету «Наша Нива» за 1906 год и читаем верш Якуба Коласа «Расейские образы». Куды ни глянь, одно и тое, усюды стрельбы и шнуры, стоять по пары и по трое на перекрестках каўняры. Аж у вачах яны мігцяцца, усюды іх, як прусакоў. Куды пайсці і где схавацца ад гэтых рыл і каўняроў. Канечне, класік ёсць класік. Напісаў так, што і праз 116 гадоў гучыць надзённа, але пільны чытач паправіў бы яму перакрэстак на скрыжаванне, а где на дзе. 11 траўня 1907 года свой верш «Касец» даслаў у нашу Ніву Янук Купала. Чытаем. Смерць таму, хто не зышоў, касой рэзалі ўрагоў. Пяюць птушкі пад вакном, лепшай долі даўно ждём. Сёння вучні ў школе за гэтае ўрагоў і ждём дакладна знізілі б адзнаку. На суседняй старонцы апавяданне Францішка Багушевіча, дзе класік піша: «А што ты знаеш аб гэтым дзеле?» Вядома, сёння мы б яму паправілі гэты сказ: «А што ты ведаеш пра гэтую справу?» Крыніцай жывой мовы была рубрыка, у якую сваю карэспандэнцыю дасылалі жыхары беларускіх вёсак і мястэчак. З вілейскага выезда нам піша адзін народны вучыцель аб сваім цяжкім палажэнню. Сёння гэтая фраза гучала б так: «З вілейскага ўезда нам піша адзін настаўнік пра сваё цяжкае становішча». Наступны допіс. У Вільні паліцыя хацела зрабіць обыск на Радунскай вуліцы, але двое людзей, што там былі, зачалі адстрэлівацца. Сёння мы б сказалі не обыск, а ператрус. І не зачалі адстрэлівацца, а пачалі адстрэльвацца. Да чаго я прыводжу ўсе гэтыя прыклады? А да таго, што, як сказаў Олег Трусаў, не бойцеся лупіць на трасянцы. Купала і Колас не баяліся і сталі класікамі беларускай літаратуры. Улетку выданні «Мова на нова» глядзіце і пераглядайце на канале Белсат Лайф у Ютьюбе. А вось што цікавага у сацыяльных сетках адшукаў для нас Андрэй? Я, калегі, знайшоў нешта агульнае паміж мною і беларускімі спецслужбамі. Гэта тое, што я вельмі уважліва сачу за ўсімі соцсеткамі ўсіх беларусаў. І вось, што я там знайшоў тэмай нумар 1. Гэта ад самага пачатку ліпеня тое, што ў Беларусь нарэшце, толькі мы чакалі, прыйшла сапраўдная летняя спёка.
У асобных рэгіёнах тэмпература ўжо перавысіла 33 градусы. Гэта рэкордны паказчык для гэтага часу. Гарачыня выгнала людзей з дамоў. Зараз вы будзеце на сваіх экранах бачыць відэа, як гараджане масава скіраваліся да вады. Пляжы, зоны адпачынку запоўнены цалкам. Хтосьці шукае ратунак у цяньку, іншыя асалоду ў халоднай вадзе. Гэта мы бачым з вамі на экранах Кобрыншчыну, дзе да вадасховішча проста немагчыма падабрацца. Гэта, калі я не памыляюся, берасцейскія пляжы дзесьці там за горадам. Але сіноптыкі папярэджваюць, што вось гэтая спякота пратрымаецца яшчэ некалькі дзён, таму варта быць асцярожнымі і не забывацца пра сонцаахоўныя сродкі і піць ваду. Гляджу, з аўторка ці серады пачнаюцца залевы. Пачнуцца залевы ў Беларусі. Беларусы вельмі сумавалі па цёплым надвор'і, да таго ж сіноптыкі, як кажа Дзяніс, пасылаемся на вельмі паважаную крыніцу, спёка застанецца ненадоўга. Таму трэба карыстаць кожную секундачку, калі на вуліцы высокая тэмпература. А гэта значыць, трэба пагуляць вечарам, там сустрэць захад, усход, пасмажыць шашлык, падсмажыць сябе трошачкі. І ўсё гэта трэба ўмясціць у такі маленькі сціслы час. І вось як гэта бачаць беларусы ў соцсетках. Давайте паглядзім. Девочки, все сюда! Ваня! Ваня! Все сюда, Аннушка! Быстрэй. Это я и мои выходные. Або кароткія выходныя таксама. Ідзем далей на Смаргоншчыну. Там прайшлі традыцыйныя спаборніцтвы пад назвай, якая мне вельмі падабаецца, плаванне на чым папала. Мы маглі б у такім паўдзельнічаць. Зараз вы ўсё пабачыце на свае вочы. Ідэя вельмі простая. Каманды будуюць плавальны сродак, з чаго толькі ёсць пад рукамі. І вось з гэтых падручных матэрыялаў яны ўпрыгожваюць плавальны сродак і праводзяць ягоную прэзентацыю. Тым ліку і гонку, але задача не толькі хутка даплыць да фінішу, вы бачыце, што хутка не заўсёды атрымліваецца, а галоўнае гэта арыгінальна прадставіць вось гэтае сваё судна. Плавалі на чым папала, як і патрабавала назва конкурсу. І вось, глядзіце, можна нават было абраць свайго А пераможца. можно на спине было? На чым попало? Я удзельнічаў. Не ў смаргонскіх Колькі новага мы даведваемся? На Іслачы. О, на Меншне, так, надувное нешта такое, і я не буду расказваць, што ў меня было. Ну, пожалуйста, распавядзі. Нас, мабыць, дзеці глядзяць. Но ты мяне зразумеў. Ясна. Ну, так адбылося. Я так сама. Ну, і тады на поўдзень краіны ў Берасці нарэшце адбылося нешта незвычайнае. У гарадскім парку паказалі эфектнае шоу з луной на вадзе і, самае галоўнае, відовішчам на флайбордзе. Вось ён на вашых экранах. Раней вы, напэўна, гэта ўжо бачылі ў інтэрнэтах, але вось гэтая штука, борт, вот это флайборд, добралася і да Беларусі, да Берасця. Это такая платформа, якая мацуецца да ног і праз шланг, калі папросту гаварыць, случаецца... Калі ўзяць две такія палівачкі, якімі аўтоўку моюць, таксама можна зрабіць. Калі палівачкі направіць дзве разам, таксама... Вы не ведалі? Ведаем. Кожны дзень так робім. Кожны дзень. Вось пасля гэтага ідзем усе на... Дякую табе вялікі. Вось мне цяжка, ты вось слухаеш, цяжка. Не верыць у мае саветы, мае парады. Веру. Сябры, час развітвацца, але на паўгадзіны нашай увагі чакаюць тыя, пра каго гамоніць уся планета. У Калумбіі прайшоў фестываль аслоў з конкурсам на лепшы убор, шэсцямі і гонкамі. Імпрэзе ўжо 19 гадоў. Кожны раз яно збірае натоўпы гледачоў. Месца правядзення фестывалю – горад Манікера, дзе сельская гаспадарка – галоўная галіна, за кошт якой жыве і развіваецца эканоміка. А аслы ў гэтай справе – галоўныя памагатыя вяскоўцаў і фермераў. Поўныя трыбуны і нечалавечы напал барацьбы. У Кітаі прайшоў першы ў гісторыі футбольны турнір сярод аўтаномных робатаў. Андроіды з робаў-ліг дзеялі на поле без дапамогі аператараў, абапіраючыся толькі на ўласны штучны інтэлект. Гульня сярод робатаў-футбалістаў праходзяць у фармаце 3-3 з працягласцю таймаў у 10 хвілінаў. Нягледзячы на пакуль не самыя зграбныя рухі, адсутнасць каманднай тактыкі, на поле хапала яскравых атак, брамак і сапраўднай барацьбы.
Некаторых удзельнікаў нават даводзілася выносіць з поля медыкам, ну ці інжынерам-механікам. Хочацца спадзявацца, што чалавечая сімуляцыя штучны інтэлект робатаў-футбалістаў пакуль не асвоіў. Пераможцаў турніру чакае ўдзел у сусветных спартовых гульнях сярод гуманоідных робатаў. І хто ведае, можа, не за гарамі і гучныя трансферы і шматмільённыя кантракты для найлепшых робатаў-футбалістаў. Грэцкі аліўкавы алей не толькі для знакамітай салаткі. Жыхары вёскі Сохас на поўначы Грэцыі працягваюць папулярную старажытную традыцыю барацьбы ў алеі. Турнір збірае як барцоў-аматараў, гэтак і прафесіяналаў. З рыштунку на шчодра палітых алеем удзельніках толькі крыпсет, адмысловыя скураныя шорты. Το έθιμο αναβιώνεται. Гэтая традыцыя захавалася з перыяду старажытнай Грэцыі і не спынялася нават у час Асманскай імперыі. За часам асманаў для мясцовых жыхароў гэтыя спаборніцтвы былі адзінаю магчымасцю змагацца супраць акупантаў і перамагаць. Гэта звычайная вольная барацьба з той толькі розніцай, што выкарыстоўваюцца алей і скураныя шорты, якія ускладняюць барацьбу і ствараюць супраціўленне спартоўцу, бо алей закрывае ўсе часткі цела, і час спаборніцтва больш працяглыя, чым у звычайных. Яны доўжацца каля паўгадзіны. Я тут нарадзіўся, тут вырас, мне заўсёды падабалася гэта глядзець. І ў нейкі момант я сказаў сабе, я таксама хачу гэта паспрабаваць. І вось так і пачаў. Вось не разумею, чаму на Reuters яшчэ няма сюжэтаў пра Віктара Шукіловіча, які ведае ўсё пра беларускую мову, традыцыі, паглядзіце, які ён прыгожы. Ну, я таксама не магу даўмецца, чаму не робяць рэпартаж. Ну, хутка будзе. Віктор, добрый дзень. Вітаю. Добрый дзень. Добрый дзень, Кацярыня. Добрый дзень, Дзяніс. Добрай раніцы. Ёсць адчуванне, не ведаю чаму, але нешта нагадвае, што гаворка пойдзе пра купалену, калі ласачка. Ну, вы тэлепаты і экстрасэнсы. Пакідаем. Напэўна, вас можна запісаць вось у кола беларускіх чарнакніжнікаў. Нешта ёсць, нешта ёсць. Нешта ў гэтым ёсць. Шаноўнае спадарства, у Беларусі усяго па два сцягі, 2 дзяржаўныя мовы, 2 гімны, 2 правапісы беларускай мовы, 2 календары і нават 2 купаллі. Затое рачанец толькі адзін, як і адзіны ва ўсім свеце, я, Віктар Шукіловіч, вядоўца гэтай рубрыкі у праграме «Раніца з Белсатам». Сябры, заканчваецца купальскі перыяд. Апошні шанец адсвяткаваць купалле і знайсці папараць кветку для тых, хто не паспеў прыпадае на сённяшні вечар. Рэч у тым, што старажытнае язычніцкае свята у гонар летняга сонцастаяння адзначалася вось у мінулыя вякі напярэдадні ўспаміну святога Яна, Івана ў царкоўным календары 24 чэрвеня. Паводле ж юліянскага календара Янаў Іванаў дзень прыпадае на 7 ліпеня, таму, адпаведна, некаторыя спраўляюць купалле перад гэтай датай. Назва свята купалле тлумачыцца па-рознаму. Часцей за ўсё лічыцца, што яна паходзіць ад праславянскага слова «купець», што значыць «гарэць». Ёсць меркаванне, што яно звязанае з больш старажытным індаеўрапейскім коранем «куп», які абазначае «кіпець», «прагна», «палка», «жадаць». Падобнае значэнне мае і лацінскі дзеяслоў «купіо», ад якога, дарэчы, пайшоў і Купідон са сваімі стрэламі. Таму нашая купалля, як аказваецца, мае повязі і з антычнымі багамі. Зноўку я б хацеў перасцерагчы нашых гледачоў, каб яны не гублялі пільнасці, бо на купалле надзвычай актывізуюцца розныя нячысцікі ды змрочныя сілы. Ведзьмары ды вядзьмаркі ператвараюцца ў жабаў, катоў, тхароў, ды смокчуць малако ў гаспадарскіх кароў. О, вершам сказаў, тхароў, кароў. У сучасных умовах, думаю, такія ведзьмары могуць прыссацца да чужых кашалькоў ці банкаўскіх рахункаў, таму трэба быць таксама пільнымі. Дарэчы, сёння, 6 ліпеня, да прыкладу, у Віцебску,
Будзе воблачна, а ноччу мае быць дождж, таму мясцовым віцебскім ведзьмарам будзе не вельмі камфортна і соладка. Ну, можа, тым будзе крыху лепш, якія вось у жабу ператворацца, бо можна яшчэ у дыназаўра, але гэта анахранічна. У алігатара з тоўстай скурай ці ў гіпапатама, ну, гэта таксама ў нашых шыротах будзе выглядаць вельмі дзіўна і прыцягваць непатрэбную ўвагу. Раней людзі верылі, што раніцай пасля купальскай ночы сонца грае, быццам плавае ў вадзе на гарызонце і купаецца. Сама купальская ноч – гэта як быццам сустрэча, паяднанне агню і вады, двух розных элементаў і стыхій – мужчынскай і жаночай. Заўважце, на ваду спускаюцца запаленыя свечкі на вянках, само купальскае вогнішча раскладаецца на беразе вадаёма. На купалле трэба абавязкова пераскочыць праз вогнішча ды выкупацца ў вадзе або расе. Як мяркуюць некаторыя, нашае купалле можа быць водгуллем пракаветнага, найстаражытнейшага міфа пра тое, як зямля, неба і ўвесь сусвет нарадзіліся праз шлюб сонечнага агню і вады. У купальскіх песнях і казках часта сустракаецца таксама гісторыя пра брата і сястру, якія воляй злога лёсу пажаніліся, не ведаючы, што яны родзічы. Не знёсшы ганьбы ды сораму, яны ператварыліся ў кветку з сінімі і жоўтымі пялёсткамі. Сіні – гэта брат, жоўты – сястра, альбо часам інакш гэта інтэрпрэтуюць наадварот. Народныя легенды кажуць, што гэтак узнікла кветка брат-сястрыца, якая мае шмат назваў: браткі, трохколерная фіялка, Іван ды Мар'я. У народзе назву брат-сястрыца мае таксама іншая расліна з жоўтымі кветкамі і фіялетавым прыквеццем, а менавіта братаўка дуброўная, або чмельнік, або мядунка. Раней гэтую лекавую расліну сушылі ды спажывалі, каб вярнуць сабе слых або страчаны розум. Таму, шаноўныя гледачы, горача рэкамендую. Мне асабіста пакуль удалося вярнуць толькі слых, але я ўсцяж прымаю гэтую траву, таму не губляю надзеі. Шаноўнае гаспадарства, міру, дабрыні ды любові ў вашыя дамы. Дзе ты гэта ўсё знаходзіш, Віктар? Весь гэты Варкрафт. Гэта ж такі гульні тронаў, шлюб агню, шлюб вады. Дзякуем вам, Віктар Шукіловіч, аўтар рубрыкі «Рачанец». Дякую. Ну, вось такі я, сціплая асоба. Але яка таленавітая. Ну і мы пераносімся. Куды б вы думалі? На святкаванне купалля. Кожны год, пачынаючы з 21-га, студыя «Купалінка» праводзіць купалі на Вісле. Гэта ўжо стала традыцыяй. У самую кароткую ноч, у самы доўгі дзень, у самае яркае сонца трэба прыйсці і сабрацца разам. Гэта заўсёды момант, который вяртае да сябе, вяртае дадому, вяртае да сваіх каранёў. Здоровые люди, что вы тут робили? Мы родили моста на пана староста. Снежечками заставляли одного, но покидали. Перший распуста, другий распуста, третья малябана, друг затримана. Эта традиция зародилась с детства, и поэтому каждый год мне важно принять участие, чтобы почувствовать ту частичку, когда я была в безопасном мире, со своей семьей, дома. То, что дети тут менавіта великую роль играют, то, что есть такая пераемность поколению. Купальня – это свято, которое вельми важное, потому что кожное свято вельми важное.
Тому що на гэтым свяце амаль увесь народ ваза збіваецца, аб'ядноўваецца і заве вазам. Я люблю купальня. Збираються дуже людей, родины, можно забраться. Любишь купальни? Так. Это очень классно, когда ты можешь прийти и приложить свою руку и принять маленькое участие в большом мероприятии. А в этом году я гаёвка. И гаёвки, они очень добрые, они не хотят никому зла. Гэта імпрэза, якая збірае ўсіх, незалежна ад іх поглядаў, ад іх веры, ад іх ідэй. Тое, што нас трымае да гэтай зямлі, тое, што мы тут з імі, з гэтай моладдзю, спрабуем аднавіць жыццё. Ну, гэта такія рытуалы чышчэння, аднаўлення, гэта пераход да чагосьці новага. Таму чакаю на вогнішча. З аднаго свята на іншае. Рыхтуемся да фестывалю абуджаных тутака, які пройдзе з 10 па 13 ліпеня на паляне ў Барыку за 30 кіламетраў ад Беластоку і за 20 кіламетраў ад мяжы з Беларусю. У наступныя выходныя чакаем адтуль жывых уключэнняў нашага Андрэя. Вы пабачыце ўсё, нават калі не зможаце прыехаць. Хто спяе, хто сыграе на фэсце, шмат чаго раскажа кіраўнік фундацыі тутака Павел Станкевич. Вітаем. Павел, добрай раніцы. Давай так, для пачатку бліца-пытанчка. 3 пытанні, караценькіх, 3 караценькіх адказа. Хто сёлета гэдлайнер фестывалю? Аўдыторыя, як заўсёды. Ага, зразумела. Ось гэта добра. Я ўпершыню такой пра фестываль. Колькі сцэнаў будзе? 3. Колькі выступоўцаў чакаць нам? Ой, господи, слухай, ёсць так, галоўная сцэна, там 10 выступоўцаў, ёсць меньша сцэна Białystok Music Club, там недзе 14 выступоўцаў, і ёсць яшчэ сцэна тамака, дзе ёсць розныя дыскусіі, лекцыі і гэтак далей. Я тут нават колькасці не помню, але агулам так, ёсць 25 гуртоў музычных і 50, калі не памыляюся, 2 іншыя падзеі, дыскусіі, майстар-класы, ну, ўсё, шмат чаго. А каб назвы гуртоў. Каб захвоціць нашых гледачоў. Ну, Крамбамбула, напрыклад, Дзецюкі, Наві Бэнд, Археделік. Вы, напэўна, не чулі. Не чуў ніколі. Вельмі класны малады чалавек, які стварае вельмі класную музыку, але таксама Мандзік. Так. І тут у Віасаце таксама... Я яго добра ведаю. Вы маеце так, вы супольна маеце так. І Ill & Friends, якая будзе святкаваць 20-годзе існавання гурта. Гэта наша такая падласкі прадукт унікальны. І, божашку, я не заўсёды просто ніколі там не помню. А далей пасыл. Так, слухайце, самае важнае. Уся інфармацыя пра гурты, як дабрацца, што паесці, дзе паесці, і дзе ночыць, і з кім ночыць, і навошта, усё на сайце tutakafest.org. Там рэальна ёсць усё. У гэтым годзе мы стварылі новы сайт фестывалу, і там запіхнулі ўсё карыснае. Канешне, трэба прайсціся праз гэта палатно, таму што сама праграма велізарная, але рэальна там знойдзеце ўсё. Ды наўпрост уводзіце ў пошукі тутака і адразу ўсё гэта... Мне так падабаецца, як ты робіш выгляд, што не будзеш гэтыя пытанні задаваць. Мы ўсё роўна будзем расказваць, дзе паесці, дзе паспаць і ўсё іншае. Але вы ў гэтым годзе зрабілі апытанку для гледачоў, для вашай аўдыторыі, яны маглі паўплываць на праграму. Якія прапановы вас больш урадзілі, якія вы сапраўды будзеце ўключаць у праграму? Мы зрабілі апытанку на кожную тэму. У гэтым ліку лайнап. І мы першапачаткова думалі, што вось аўдыторыі дадзім права выбіраць першы, адзіны гурт, які будзе выступаць, але пазней мы паглядзелі на гэту апытанку і ўзялі першых 5. Таму можна сказаць, што палова лайнапу вялікай сцэны гэта вынікі апытанкі. Але мы пыталіся розныя рэчы у гэтым ліку. Якія тэмы дыскусій вам цікавыя, якія актыўнасці цікавыя, якія актыўнасці для дзяцей цікавыя. Ну, рэальна мы там зрабілі, падаецца, 7 апытанак, і можна сказаць, што, па-перше,
warto uключать такую базовую демократию, громадские процессы. По-другое, так, мы świadkujemy юбилей, и это все злучило się w taką karcinu, że nam zachciało się realnie zbudować programu z ludźmi, ale wiesz, my jednocześnie takie chytre, потому что my dzięki temu sypchnuli odказność za te programy. Это вы обрали, вы обрали. Это ваши густы, калі ласка. Ніводнага каментара не будзе, я не хотела гэтага. Практычнае пытанне, як даехаць да фестывалю? Ці ёсць там паркоўка, ці ходзяць аўтобусы? I ja tylko powtórzę, że любая корыстная информация на сайте tutakafest.org. Олег это не спрацуе з нами, мы ўсё роўна будзем пытаць. Nie, конечно, я roztłumaczę, ale na tutakafest.org już klasno przypisane. Jest gromadzki transport, jest ciągniki, już na sajcie tutakafest.org. Jest parkowka. Kiedy kto był raniej na feście, wiedział, że tam u Gradku jest zaprawka i na zaprawce my prosto domówili się z zaprawką, że zaprawka będzie велизарной parkowką festu, a tam realna jest велизарna ta parkowka, тому что tam prosto do getul parkowali fury. A тому что межа прикрита, вся парковка просто толькі для нас. Люкс. Люкс. А яшчэ одно пытанне, адказ на якое мы зможам знайсці на сайце tutakafest.org. Што з фудзонай? Будзе. Фудзона штогод вырастае. Заўсёды з намі наш такі гастранамічна галоўны партнёр Подляскі Кąsek і таксама заўсёды з намі беларускія бліны тут з Варшавы. Але ў гэтым годзе в ogóle мы яшчэ робім з kołem wieskowych гаспадыні Але бабкі такі, не ведаю, challenge, назовем. Мы хочам нарэшце вырашыць, якія дранікі лепшы, з мукой ці без, таму да іх kropki będą dwie czargi. Draniki z muką, draniki bez muki i będziemy liczyć, czego prodało się больше. I nareszcie wyraszymy te pytanie. Adwieczne i spradwieczne białoruskie. А ці ёсць у вас нейкія госці, якія заўсёды кожны год прыязджаюць, ці, мабыць, удзельніцы? Я вось памятаю, што Хрысціна Дробаш, напрыклад, вядоўцай заўсёды працуе. Марыя Грыц робіць... Зараз бачу, памідораў, Зуй. Так. Тут Чахаўскі зараз... Марыя Грыц заўсёды робіць, каб гэты івент быў больш цікавы, але я не буду казаць, што яна робіць, а не яна там нешта налівае людзям. Так, а хто яшчэ, якія госці бываюць вось кожны раз? Мабыць, Святлана Ціханаўская, маеш Пал Павлович Латушка? Пал Павлович заўсёды ёсць з намі, і гэта вельмі важна. Таксама заўсёды ёсць і з намі ганаровы патронат прэзідэнта Польшчы Андрэя Дуды. І таксама маем заўсёды ганаровы камітэт, у якого складу уваходзіць і Святлана Ціханаўская, і Івонка Сурвіла, і мэр города Біłastoka Тадeusz Truskolaski. Маем такіх стałych удзельнікаў, вось, згадала Хрысціну, ёсць Алесь Чахаўскі, і яны працуюць не толькі як вядучыя, але таксама крэатывіць в ogóle ўсё, што можа адбывацца на фэсце, але таксама ёсць такія пастаянныя гасці, які прыязджаюць. Напрыклад, я ведаю, што вось, мы маем 2 кемпінгі, ale jest takie ludzie, jakie noczyć u lesie. Ja na przykład znają takie 2-3 namioty, jakie stawiają się zawsze u też same miejsca. Osobno. A nie, to osobno, prosto do każdemu swoja tusa, tak? I ja ich już prosto znają, osobiste mnie raz rozmawiali. Takie ludzie pojawiają się, same klasne, что приезжает более и более людей. И реально теперь можно лечить, что фестиваль, самая буйная белорусская подея поза межами Беларуси. А что далее? Вось святкуем, у гэтым годзе святкуем 5-годзе. 5 год уж. Існуе тутака. А далей? Ці ёсць нейкія ідэі пашырацца? Браць грошы, каб скідваліся ўсе, вось я гляджу, 15 евро за 3 дні будзе кэмп-лагер. 15 евро. Это мало. Слухайте, мы намагаемся творить такі громадский продукт, громадский фестиваль. И, конечно, дзякуючы таму, што ёсць у нас падтрымка і Падляшскага воеводства, і города Біłastok, і Джермар фонд, так, фінансава, і Біхайв Беларусь разам з Еўракамісіяй, і Цэнтру Мірашаўскага, і Міністэрства ўнутраных спраў. Нам на фестиваль вось... Można сказать, że tam zаўсёды крыху не хапае, ale tylko крыху.
Ёсць у нас у планах, каб фестываль мог больш развівацца, хутчэй за ўсё прыйдзецца ўвесці квіткі. Магчыма, што ў наступным годзе мы ўведзем уже квіткі, будзем намагацца, каб яны былі невысокія, каб кожны мог сабе дазволіць. Ну, ты кажаш, так як 15 евро за намётнае поле 3 дні, камон. Гэта рэальна не грошы. А дзяцей яшчэ танней, а да, падаецца, 6-го году ввогуле бясплатна, таму што фестываль ввогуле гэта не музычны фестываль. Гэта сямейны фестываль, гэта перадусім сустрэча, гэта грамадскі фестываль, бо, окей, увечары мы маем выступы музыкаў, але цягам дня мы хочам паказываць і хочам супольна з беларусамі ствараць сучаснае класнае грамадства. Мы пра гэта размаўляем, гэта ўжывую робім, гэта абмяркоўваем, каб грамадства наша расло і было больш класна, каб проста... Ведаеш, я сам як чалавек не ведаю з нацыянальнай меншасці, напрыклад, разумею каштоўнасць пашаны да меншасці, да любой меншасці. І мы хочам вось так паказваць такія грамадства. Таму ten, kto liczyć, што фестывалі музычны, так, у нас праграма музычная багата, але гэта не ёсць галоўная мэта. Гэта больш дзеля расслаблення, таму што веды і абмеркавання лепш проста заходзіць у галаву, калі ты проста расслаблены. Ах, Павел, дзякуй вялікі. Сапраўды, мы згодныя. Вось, мне падабаецца. Суполка. Гэта фестываль, які будуе суполку і супольнасць вялікую. Гэта был Павел Станкевич, які кіруе фундацыяй Тутака, ён распавёў нам, што будзе адбывацца на фестываль. Калі ласка, далучайцеся. А мы зараз з вами ідзем да падляшскіх вакацый, якія таксама будуць сачыць за фестывалем Тутака. My цяпер едзем у Тапіла, гэта такое месца, побачыш, і сустрэнемся з Уляй Герасімюк, якая падрыхтавала нам сустрэчу з лесам. Сустрэчу з лесам? Цікава, што ж мы будзем рабіць? О, падляшскія вакацыі, to nam Podlaskie wakacje. Ula, Ula. tak, Ania. Ula, Привіт, miło я mi. Denis. Ula, miło mi. Słuchaj, Tak. czy ty nam pomożesz z zagadką? Apošnia časka zagadki, heta prykancy, szukajcie apošni grosz u puszczy. Super, trafiliście. Aposznik Roż to tutaj. Tak? Tak. A czemu? Aposznik Roż to jest jedna ze wsi, która jest włączona jakby w kompleks wsi Topiło. Tak, więc trafiliście idealnie. Така назва цікава, ніби такогось тут топили русалки. Tak, a teraz ludzie przyjeżdżają do puszczy, żeby cieszyć się lasem, ale trochę inaczej. Nie wiem, czy znacie kąpiele leśne? Coś słyszałam, ale nigdy Coś nie brałam słyszałaś? udziału. To ja dzisiaj zapraszam was na taką kąpiel. Będziemy się kąpać w lesie. Super, dobra. Czy wiecie, co to kąpiele leśne, lasoterapia? Ja nie. Ja coś słyszałam. Aha. To zanurzenie się wszelkimi zmysłami w las. Zaproszę cię, żebyś poprowadziła Denisa do jakiegoś elementu przyrody. Może to być coś w ściółce, może to być drzewo. A ja Ty masz powinien oczy zamknięte Увесь час. i jakby ufasz jej, tak? Weźmie cię za rękę, będzie cię prowadzić powolutku, a ty skupiaj się na swoim ciele. Bo kąpiele leśne chodzi o to, żebyśmy złapali kontakt z ciałem, świadomość ciała. Denis, spróbuj poeksplorować to, nie otwierając oczu. Poczuć, czy to jest ciepłe, czy zimne, chropowate, czy gładkie. Żeby uruchomić wszelkie zmysły. Приємне і прикольно, коли мох переходить у кору. To są właśnie doznania, których bez takiego doświadczenia, takiej ciszy i spokoju byłoby nam trudno, bo zazwyczaj przez las przelatujemy. A kąpiel leśna jest to powolny spacer ze zwracaniem uwagi na wszystko, co wokół. To jest taka relaksacja, z której możecie wziąć, co w danym momencie potrzebujecie od świata, tak? Zapytać siebie, nie? Czego ja teraz potrzebuję w moim życiu. Że to jest takie bardzo, to jest ten wymiar terapeutyczny lasoterapii. Ти казала, що можна jeszcze спиною, Można, tak? tak. Spinoj to, że można, tak. Tecze rieczka, newelieczka w wiśniowym sadu. Kliecze kozak dziewczynońku sobie na poradu. Hej, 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 klicze kozak dziewczynońku
sobie na pораду. Цалкам падляцкія вакацыі глядзіце на Белсаце ў нядзелі. Таксама можаце адшукаць гэты праект на канале Белсат Лайф у Ютьюбе. А што адшукаў Андрэй? А я адшукаў каментары нашых шаноўных гледачоў. Там шмат эканомікі, як заўсёды шмат палітыкі і абмяркоўваюць тое, што адбываецца тут у нас непасрэдна ў эфіры. Да прыкладу, пра фестываль тутака пішуць. Калі аўталаўкі не будзе, а замест яе будзе толькі некая фудзона. Але вы ведаеце, што гэтая аўтоўка з фудзоны, гэта ж аўталаўка нашага часу. Катя, гэта быў гумар. Гэта быў гумар. А вот это может быть серьезным. Проанализуйте для нас, Денис, як опытный человек, проанализуйте для нас с Кацярынай, ці гэта таксама гумар. Буфеты, як на выбарчых участках, будуць, калі не, мяне не чакайце. Это он сур'ёз пытаецца, ці... Гэта іранічны сарказм. То бок смажанкі не будзе. Метафора. Смажанкі не будзе, гарэлкі ў пластикавых стаканчыках. Таких... Ну... З кім я размаўляю? Так, па тутаку паговорили пра мову, пра Віктора Шукіловіча. Пішуць вось так са смайлікам. Прагноз надвор'я ад Віктора і вот такі смайлік. Так. Па-італьянску, але гэта калі не злуюцца, так? Не, калі ўсё. Ну, так. Ну і перайдзем да эканомікі. Адкуль вы бярэце сведчанні о высокіх заробках у Беларусі? Все навокал зарабляюць, як і раней, 1200 рублёў. І это вельмі добра лічыцца. А мы уключаем Беларусь 1, 2, 3, 4, 5, 24. И там закончили упражнение. Что у Беларуси высокие заробки. Цены танныя, а заробки высокие. Усё! Трэба разумець, што высокія заробкі гэта вось у датычнасці да таго, як было раней, але у грошах натуральных, за якія ты можаш нешта купіць, гэта не высокія заробкі. Разумею. Калі зверху паглядзець, збоку падаецца, што знізу нічога няма. Вось як нам Кацярына адказала. Дзякуй вялікі. Так, а пішуць там в каментарах, што у Менску і ў навінах таксама сустракаў сярэдні заробак перакрочыў ужо адзнаку ў $1000 сярэднім. Верым ці не, калі нас глядзяць з Менску, калі ласка, напішыце, ці сапраўды сярэдні заробак мог быць такім высокім. Значыць, што палова з нашых гледачоў атрымлівае, можа, 2, а палова 100. Мабыць, сярэдніх гэта не як медыянная, калі вы ў трох стаіце і так трымаеце 1000. І вось тады гэта сярэдні. Ну, гэта быў жарт, мета-іронія. А, это вот сарказм какой-то. Сарказм, всё. Дзякуй вялікі, Андрэй. Ты яшчэ прыйдзеш до нас сёння? Давайте прыйду. Ну, прыходзі. Давайте слухаць музыку і неўзабаве абмяркуем павышэнне стаўкі рэфінансавання ад Нацбанку яшчэ раз. А таксама чакаем у студыі Паўла Латушку. З ім будзем гаварыць не толькі пра падпальванне апазіцыі і напады за сметніцы, але і пра прыгожае. У медведя на бару грибы, ягоды беру, а медведь не спить, на мяне ворчит.
Добрый день, Катерина Рецкая и Денис Дудинский вітаюць вас гэтай халаднаватай раніцай. Спадзяемся, вы вытрымалі спякоту на гэтым тыдні гатовыя да новай яе хвалі. Ну а пакуль за вакном яшчэ не горш, а мы раскажам вам, што падрыхтавалі для вас у раніцы з Белсатом. Турэцкі all-inclusive, а можа лепш сальвадорскі адрэналін, Саша Гойшык працягвае распавядаць пра сваю кругасветку. Як Рамана Скірмунта на першы ўсебеларускі з'езд не паклікалі, хто і чаму пракінуў будучага прэм'ер-міністра БНР, паведаміць Цімоха Кудовіч і ягоныя коцікі. Адкуль пайшло слова «купалле» і як нашыя продкі абараняліся ад вядзьмарак? Нагадаем галоўнае пра магічнае свята. Сёння мы з вами сур'ёзна абмяркоўваем фінансавую пісьменнасць і павышэнне стаўкі рэфінансавання. Ці адбілася яно на вас? Калі вы не разумееце, што такое стаўка рэфінансавання, пераматайце наперад гэтай праграмы, калі ласка, паглядзіце і напішыце ў каментарах, ці я нагадваю, мы ў прамым эфіры. Жывы эфір, але ў YouTube. Жывы эфір. А нельга жывы эфір пераматваць. Калі мы скончым, калі ласка, пераматвайце і глядзіце і пішыце зараз, што там з грошкамі. Можете пісаць на мой інстаграме, адрас зараз вы бачыце на экране, а таксама на YouTube-канале Белсат Лайф і на афіцыйных старонках Белсату у Фейсбуку і Аднакласніках. Але, калі вы цяпер у Беларусі, каля ласка, будьце асцярожныя. А вось хто ніколі не асцярожнічае, дык гэта наш улюбёны блогер Саша Гойшык. Ён аб'ехаў свет за 3 гады і сёння вітае нас з Сальвадору. Першая карціна, што адкрылася мне ў Сальвадоры, паліцыя на вуліцах і змаганне са злачыннасцю, якая яшчэ зусім нядаўна літаральна душыла ўсю краіну. Пакуль у Сальвадоры у выніку свабодных выбараў не быў абраны новы прэзідэнт, які аб'явіў бандам сапраўдную вайну. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы патрапім у краіну, пра якую яшчэ зусім нядаўна казалі, што гэта адно з самых небяспечных месцаў на свеце. Сальвадор, маленькі, але гучны, які стаў прыкладам пазітыўных зменаў для ўсёй Цэнтральнай Амерыкі. Як змагацца са злачыннасцю, як аднавіць парадак і даць людзям пачуццё бяспекі. Калі я быў у Сальвадоры ў лютым 22-го года, мне ўпершыню за ўвесь час параілі: не хадзі туды. Гэта небяспечны раён, вяртайся ў цэнтр. Тады ўсё яшчэ адчувалася, што краіна змяняецца, але ж стары страх усё яшчэ жывы. Малады прэзідэнт Сальвадора Наіб Букеле абвясціў бандам самую сапраўдную вайну, і не на словах. Разам з падтрымкай ЗША тут збудавалі супертурму, самую вялікую ва ўсёй Лацінскай Амерыцы. Колькасць паліцыі і войска павялічылі ў разы, і вынік рэальны. Сальвадор цяпер лічыцца адной з самых бяспечных краін рэгіёну. Сальвадор – гэта не толькі пра палітыку і перамены. Тут фантастычнай прыгажосці прырода, а ад акіянскіх пляжаў проста немагчыма адрываць вачэй. Але ж для мяне, напэўна, самым незабыўным месцам стала возера ў кратары спячага вулкана Санта-Анна. Краявід нібыта з іншай планеты. Менавіта там я пазнаёміўся з падарожнікамі з Украіны. Усе мы спыніліся ў аднаго хоста і вырашылі, а чаму б не зрабіць сапраўдную беларуска-украінскую вячэру? Боршы, дранікі і нават калдуны. Наш хост і іншыя госці былі ў прыемным шоку, настолькі ім спадабалася. А я зразумеў, што дранікі – гэта мой гастранамічны дэсант і культурніцкая місія для ўсёй Лацінскай Амерыкі. Буду гатаваць і расказваць пра Беларусь, бо тут пра нашу краіну, на жаль, амаль што нічога не ведаю. Дарэчы, у Сальвадора таксама ёсць свая нацыянальная справа. Гонар, як у нас дранікі, гэта пупусас. Кукурузныя лепёшкі з рознай начынкай, сыр, фасоля, мяса, нават кактус. Мясцовыя проста абажаюць пупусас і ганарацца ім не менш, чым беларусы сваімі дранікамі. У сталіцы мой хост нават спецыяльна павёз мяне ў адну са самых знакамітых пупусарыяў, кавярняў, дзе гатуюць сапраўдныя арыгінальныя пупусас, як у мамы. Смачна было так, што я двойчы прасіў дабаўку. А мы працягваем нашу вандроўку па Цэнтральнай Амерыцы, і наперадзе нас ужо чакае Гондурас. Краіна, з назвай якой мы чамусьці смяяліся ў школе. І дарэмна, бо там таксама хапае нечаканых адкрыццяў. Падрабязней пра мае прыгоды ў Сальвадоры чытайце на нашым сайце belsat.eu. І заставайцеся на раніцы з Белсатам. Усё, гадзіна пацехі і падарожжаў скончылася.
Надыходзіць час справы і навучання. Так мы памятаем, што цяпер лета, не да курсаў, не да урокаў, але некаторыя дзяўчаты вучацца круглы год. Я ведаю одну такую. Одну? Только одну? Одну. А ось і другая такая трэнерка ў публічных выступах і дзелавой камунікацыі, адукатарка Валентина Чэка, наша сённяшняя госця. Вітаю. Валентина, добрай раніцы. Вы працуеце з жанчынамі, якія ўвесь час вучацца, нешта вучаць. І ведаеце пра жаночую, як гэта кажуць, гіперкампетэнтнасць. А чаму, на ваш погляд, менавіта жанчыны ўвесь час вучацца? Навошта ім гэта? Это хороший вопрос, Денис, наверное. Я никогда не чул про мужчин. Да. Действительно, когда мы говорим о женской гиперкомпетентности, это такое интересное явление, когда очень часто женщины подменяют какое-то движение свое вперед необходимостью учиться. Казалось бы, делай карьеру, двигайся вперед, развивай бизнес, делай что-нибудь. И каждый раз, когда женщина приходит как будто бы к пониманию того, что я готова двигаться дальше, она себя притормаживает и говорит, нет, я еще чего-то не знаю, пожалуй, пойду поучусь. А мне казалось, что это заполнение некой внутренней пустэчы. О, нет. Не? О, нет. Это скорее вопрос безопасности. Потому что когда ты делаешь что-то такое, что выходит в публичность, бизнес, свой проект, карьерные высоты, это всегда тебя выносит в такой паблик, да, то, что называется публичность. И это небезопасно. Это ситуация, когда тебя все оценивают. И очень часто в нашей культурной среде вот это оценивание, я думаю, что вам это тоже хорошо известно, оно связано с негативными оценками, с тем, что куда ты идешь, кто тебе дал право, а действительно ли ты все знаешь, что ты нас тут чему-то учишь, или там что-то такое делаешь, посмотри на себя, куда ты лезешь. И вот это столкновение с небезопасностью, оно раз в жизни девочки происходит, там, второй раз в жизни девушки происходит, да? Несколько раз такое происходит, и женщина в следующий раз выбирает, подменяет вот это социальное улучшение своей жизни или там какой-то новый виток, она подменяет обучением. Сегодня я повучуся, а заўтра тады ўжо будзе аго-го. А паслязаўтра ты паглядзіш, але ёсць такая мяжа. Па-першае, ты можаш думаць, што табе не хапае кампетэнцый. Гэта першае. Другое, у цябе сіндром самазванкі, калі ты заўсёды адчуваеш сябе не вартай нечага. Ёсць жа яшчэ і тыя, хто сапраўды хоча акадэмічную кар'еру. Як зразумець, што тваё навучанне і жаданне вучыцца перашкаджае дзейнічаць далей? Што гэта не пра акадэмічныя поспехі. Есть очень хороший маркер. Где лежит точка вашего любопытства? Очень часто мы идем учиться, потому что нам что-то любопытно. И тогда хорошо бы себе задать вопрос. Окей, мне любопытно, и я себе честно говорю, это просто закрытие моей потребности. А иногда мы идем учиться, чтобы не начинать что-то. И вот эта вот грань честности, разговора с собой. А что я буду дальше с этим делать? Я сторонница того, что любое вложение в себя – это инвестиция, и мы все-таки должны его как-то мыслить об инвестициях. Что я буду с этим делать дальше? Как я буду окупать эти вложения? Потому что очень часто мы с вами увидим, что вообще в мире большинство образовательных кредитов берут женщины. И мне, как предпринимательнице, иногда хочется спросить, а ты посчитала точку возврата этих инвестиций? Да? То есть когда ты их вернешь себе, и прежде всего, и, уж бог с ними, хотя бы точку окупаемости найти, выйти в ноль. И для меня это всегда очень странно, что женщины с легкостью, я бы так сказала, берут кредиты на обучение, занимают, у себя одалживают, прям банковские кредиты берут. Но при этом, если мы посмотрим процент взятия кредита на открытие бизнеса, мы увидим, что там женщин будет очень мало. То есть это будет такой дисбаланс в этом. И у меня всегда вопрос, то есть у тебя хватает смелости взять кредит, который ты не вернешь сама себе, но у тебя не хватает смелости взять кредит, который ты, скорее всего, сможешь превратить в свой доход, в какую-то историю вот такого постоянного приложения любопытства.
Нібыта у грошах на вучобу ёсць нейкі результат гарантаваны, то бок дыплом табе дадуць ці там степень якую дадуць, і ты такая: "Усё, маці, я ўжо PhD, прости господи". Ну, когда это для мамы с папой, ну, тогда, наверное, это инвестиция, скорее всего, мамы и Калі папы. ласочка, давайте гроши, калі Да. вам потрібны. Но мы же с вами очень часто говорим про историю взрослых женщин. Да? Те, кто закрыл все свои вопросы, там, дипломы мамы, папы, и дальше начинается второй диплом, третий, сертификат такой, обучение такое. И вот тут, ну, вот тут вопрос инвестиций, возвратных инвестиций стоит, конечно, да. Слухайте, а я вось узгадываю одну цытату, яна пераробленая цытата, іранічная, гумарыстычная цытата, у Владимира Ильича Ленина: вучыцца, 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 калі ніхто не хоча працаваць, працаваць і працаваць. Мабыць, вось гэтае жаданне ісці і чамусьці навучацца, гэта страх зрабіць першы крок і не рабіць нічога. Бо навучанне гэта такая гарантаваная выснова ўжо. Ты навучаеш, ты ведаеш, што ты робіш, ты ведаеш, чаму ты гэта робіш. А вось праца гэта ўжо... Ну, больш крэатыўнасці, больш адказнасці, больш крэатыўнасці. Мне не хочется уходить, знаете, в такой психологический разговор о вине, да, о стыде. Не хочется стыдить всех нас. Знаете, давайте сделаем дисклеймер, что я тоже много учусь, да, и у меня у самой там несколько дипломов, они есть. Но и учеба — это действительно большая ответственность, потому что ты забираешь это время на себя, это выполнение сроков, дедлайнов, это большая интеллектуальная работа. Мне бы не хотелось это сопоставлять, но я также, вот как вы, немножко сержусь, когда вижу, что женщина сбегает в эту понятность, да, что когда эта история про роль ученицы, она такая понятная. Комфортная. И уже комфортная, правда. Когда у вас есть... робить, я буду робить. Когда у вас есть опыт быть хорошей ученицей, да, вот то, что мы называем в кавычках «хорошая девочка», неважно, сколько нам с вами лет, это очень комфортно, это очень безопасно. Это социально одобряемая роль. Мы приходим учиться, и нам гораздо проще всем вокруг объяснить, почему я снова получаю то или иное образование, чем ответить на вопрос, там, Валентина, Катя, а чего мы до сих пор с вами не сделали что-то, там, не открыли какой-то проект, не продвинули себя в бизнесе, не пошли куда-то там в более публічнае поле. Давайте яшчэ крышачкі павучымся. Але ёсць іншая сітуацыя. Вось у маім асяроддзі тыя дзяўчыны, якія мяне побач са мной, гэта не пра тое, што я пайшла вучыцца і больш нічога не раблю. Гэта жанчыны, якія працуюць і яшчэ дадаткова навучаюцца і яшчэ нешта атрымоўваюць. То бок гэта пра тое, што жанчына не можа сабе дазволіць пачаць чымсьці занімацца, пакуль не будзе вось гэтага дыплома. Чаму мы хацім быць заўсёды на 5 з плюсом? Ну, мне кажется, что это... Так, мы все-таки скатимся в этот психологический... Давайте скатимся! Давайте же! Мне кажется, что это вопрос доверия к себе. И вопрос вот этой перфектности, когда я все сама. И это та позиция, которая очень многим знакома. И я точно знаю, что когда, например, 10 лет назад я открывала свой бизнес, я очень боялась. Ну, я 3 дня плакала, чтобы принять это решение. Но это было очень страшно, потому что я понимала, что у меня каких-то компетенций нету, совсем нету. Но времени учиться в тот момент не было. И я для себя обнаружила, что есть способ поднимать свой вот этот компетентностный уровень, просто взаимодействуя с людьми, которые работают с тобой рядом. И я поняла, что мы не всегда должны идти в академическое образование. Что можно посидеть рядом коленка в коленку с мастером своего дела и очень здорово перенять такие, знаете, базовые вещи. Это развитие. Это про практику, а не про теорию. Это интеллектуальное развитие уже идет. Да, это история, когда ты снимаешь с человека самое необходимое здесь и сейчас. Коммуникация. Да, ты снимаешь терминологию, ты снимаешь базовые там чек-листы, да, что делать. Ты снимаешь какие-то вещи, то, что называется вот эти профессиональные лайфхаки,
когда тебе, ну, давайте будем честны, ни в одном университете вас не научили каким-то вещам, которые вы используете каждую минуту в своей профессии. Никто вам не сказал каких-то очень базовых вещей. Говорили о многом, но в практике вот наскиллованность вот эта, она приходит только от того, что мы смотрим на условную ролевую модель. Вот есть ролевая модель, я с нее снимаю какие-то штуки, и дальше могу двигаться сама. И это отличный ресурс учиться, ну, я так не совсем профессионально скажу, об людей. Да, вот, вкручиваясь в пространство людей, которые что-то умеют другое. Цалкам згоден. Цалкам Мне згоден. падаецца, гэта лепшая парада нашай сённяшняй сустрэчы, пачынаць дзейнічаць, пачынаць практыкавацца, а не тэарэтызаваць свае веды. Дзякуй вялікі. Трэнерка ў публічных выступах і дзелавой камунікацыі, адукатарка Валянціна Чэкан распавядала пра жаночую гіперкампетэнтнасць і жаданне добрых дзяўчатак вучыцца і вучыцца. А цяпер мы будзем вучыцца зноў гісторыі. І настаўнік наш Цімоха Кудовіч, у асістэнтах у яго коцікі. Пасля бальшавіцкага перавароту 1917 года, калі ўжо стала зразумела, што ніякай адзінай дзяржавы з імперыі не будзе, Роман Скірмунд актыўна заняўся каардынацыяй розных палітычных сілаў у Беларусі. Па выніку чаго у снежні 17 года у Менску быў скліканы першы ўсебеларускі з'езд. Гэта першы вялікі прадстаўнічы сход беларускага народу. Вельмі важная падзея, запомніце яе. Дык они разогнали гэты ваш сход? А ты рэальна кніжкі чытаў? Ну так, сход быў разагнаны бальшавікамі. Але гэта асобная гісторыя. Для беларускай гісторыі больш важна, што ён быў сабраны. А для нашай сённяшняй гісторыі больш важна тое, што на сходзе было са Скірмунтам. А вось са Скірмунтам выявіліся праблемы. Ну вось паглядзіце, сам Скірмунт, які шмат сілаў і сродкаў паклаў на арганізацыю ўсяго гэтага руху, не быў пакліканы ў склад выканаўчага камітэта. І ясна, чаму не пакліканы. На сходзе ўсё больш былі салдаты, сяляне і мяшчане, а яны вельмі не хацелі, каб імі кіраваў нейкі пан. Нават той, які нібыта па-беларуску гаворыць. Досыць ужо ўлады гэтым панам. Накіраваліся яны дастаткова. Все паны гэта масоны. Трэба нам, сялянам, ну і вам, рабочым, думаць у гэтым, як яна называецца. Але Романа Скірмунта гэтыя інтрыгі і звады не дужа напружвалі. Ён працягваў працаваць на карысць беларускага руху ад імя асобна створанага камітэта. А ў гэты час адбываліся фантастычныя падзеі. У лютым 1918 года была абвешчаная Беларуская народная рэспубліка. А пазней, 25 сакавіка 1918 года, у 8 гадзін раніцы у Менску была абвешчаная незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі. Романа Скірмунта ў Раду БНР не паклікалі. Але падзеі ў тым далёкім 1918 годзе разгортваліся дужа імкліва, бо ўжо ў чэрвені таго года раптам з'явілася ідэя паклікаць Скірмунта ў Раду БНР, прычым адразу на пасаду кіраўніка. Аргумент быў дастаткова сур'ёзны. У Беларусі тады стаялі войскі кайзераўскай Нямецчыны, а менавіта Скірмунд добра ведаў нямецкую мову і па сваім статусе мог больш вольна гаварыць з нямецкім кіраўніцтвам. А яны чаго не ведалі. А ты што ведаеш? А ты нібыта ведаеш. Цімох, што там далей? Распавядаю. 9 ліпеня 1918 года Романа Скірмунта выбралі старшынёй народнага сакратарыята Беларускай народнай рэспублікі, ну альбо па-простаму прэм'ер-міністрам. Такім чынам, Шляхціч стаў на чале сацыялістычнай рады. А вось улетку выдання гістарычна-пазнавальнага шоу з коцікамі можна глядзець на канале Белсад Гістары ў Ютубе. А мы вітаем у нашай студыі намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення ды ньюсмейкера гэтага тыдня Паўла Латушку. Добрый дзень. Вітаю вас. Лепшого сказалі былога міністра культуры ці дырэктара тэатра. Гэта будзе пазней. Гэта будзе пазней, бо пра культуру пазней. Кажуць, яшчэ кажуць, так? Ну, все ж таки, не, я думаю, что это важный этап моего жыцця. Вы амбасадор... Не, амбасадор, то гэта ўвогуле прынята так называць у Польшы, на Захадзе, так. А
Пытанне, не можам яго неяк абысці. Як вы пачуваецеся пасля інцыдэнту? Ну, як бачыце, які здарыўся жывы. колькі уже тыдзень таму? Жывы, здоровы, дзякуй Богу. Конечно, гэта было такая, не то, што нечаканая, але і чаканая з'ява, таму што, як вы ведаеце, ўжо ёсць і крымінальная справа, калі ўжо быў замах у адносінах да мяне. І яшчэ непрацэсуальна мне паінфармавалі аб тым, што было некалькі замахаў, якія ўдалося на першых этапах ліквідаваць польскім спецслужбам. Дзякую ім за гэта. Тое, што адбылося ў Варшаўскім універсітэце, было ў кантэксце непрыемна, што гэта мела такі публічны характар. Я не чакаў, што хтосьці падбяжыць і будзе спрабаваць кінуць цябе ў голову. Бо такое ўражанне было. Ведаеце, калі чалавек глядзіць на цябе, і ён глядзіць цябе ў вочы, ты разумееш, што ў гэты момант ён будзе біць у галаву, і я ўжо прыгатаваўся. Не было страху, я шчыра скажу. Я, можа, нават не паспеў спужацца. Не было страху, але разумеў, што зараз будзе удар у голову. Але ён спотыкнуўся, і яму звалілася гэты прадмет. І цікава, я вельмі удзячны за рэакцыю намесніку кіраўніку Бюро нацыянальнай бяспекі Польшы, які ўскочыў і гэта вядро адкінуў адразу, бо я думаю, што думаў, што, магчыма, там бомба. Мы ведаем толькі тое, што нападнік былы гісторык, але не ведаем, што гэты гісторык хацеў сказаць. Ён не... Это спланаваная правакацыя была? Паведаміў, што ён... Гэта не быў замах. Ну, першае, я хочу сказаць, што учора ўжо атрымалі інфармацыю прокуратуры публічна аб тым, што прокуратуру ён прызнаўся, што ён меў такі план зрабіць гэтае дзеянне супраць мяне. На падставе гэтага ён павінен заплаціць штраф 6 000 злотых, гэта 1400 евро, і яго дэпартуюць з краіны. З аднаго боку, з пункту гледжання юстыцыі, справядлівасць ёсць. Ёсць вінаваты, ён пакараны, ёсць ахвяра, якая нібы задаволена тым, што яго пакаралі. Але тут праблема ў іншым. Ствараецца прэцэдэнт. І мы пабачылі учора, што некаторыя прапагандысты пачалі казаць: рабіце так, кідайце што заўгодна, і вы зможаце вярнуцца ў Беларусь і не атрымаць палітычны прысуд. Гэта адкрыццё скрынкі Пандоры. І вось гэта праблема. Пра гэта напісаў твіт. Я буду размаўляць у панядзелак ужо з Нацыянальнай пракуратуры Польшы. Тут справа не пра мяне, тут справа больш шырэйшая. Ну, так што вось хутчэй за ўсё яго выдалі з тэрыторыі Польшы. А ці вы думаеце, што гэта правакацыя? Ці гэта чалавек сам вырашыў такі шлях знайсці? Мне пісалі, першы апошні тыдзень было шмат пагрозаў, на жаль. Вельмі шмат. Я ўжо ў нейкім сэнсе прызвычаюся да гэтага, бо колькасць іх сапраўды зашкальвае. Калі тебе пішуць мэйл, што нават ветлівы на беларускай мове: «Шаноўны Павел Павлович, папярэджваем, што рашэнне аб вашай фізічнай ліквідацыі прынята. Калі ласка, дбайце пра сваю бяспеку». Ці прыязджаюць нейкія пасланнікі, бандыты, крымінальны свет і перадаюць праз калегу з Коордынацыйнай рады, што прынята рашэнне мяне забіць, што ўжо грошы на гэта выдаткаваны, альбо забраць мяне з тэрыторыі Польшы, вывезці ў Беларусь. І тут атрымалася так, што я раніцай у 10:16, пасля вядомага выступу Лукашэнкі, атрымліваю мэйл з пагрозамі. Ну, чарговы мэйл. Окей, я сказаў там паліцыі, вось ёсць чарговы мэйл. Іду ў Сенат. У Сенаце цікава, што правяраюць нават памяшчэнне, дзе я знаходжуся, на прадмет закладкі бомбы. Я быў трошкі здзіўлены. А пазней адбываецца тое, што ў Варшаўскім універсітэце. І пасля гэтага я атрымаю мэйл, што гэта толькі першы знак. Чакайце больш. Пасля прыходзіць яшчэ мэйл. Чакайце, гэта будзе бомба, гэта будзе бомбішча, гэта будзе ліквідацыя. То есть я ж чаму і кажу, што вось выдаліць яго, нібы мы задаволілі справядлівасць. Всё, ён пакараны. Але гэта стварае дадатковыя магчымасці далейшых дзеянняў іншым. То бок словы ідыёта Гайдукевіча трэба ўспрымаць неяк больш сур'ёзна, так мне падаецца? Я думаю, што ўсе гэты глупства. Усе гэты дзеянні, якія робіць рэжым у адносінах да актывістаў дэмакратычных сілаў, гэта ўсё ціск. І гэта ўсё ў перспектыве можа ўкласціся ў міжнародную справу, якую ініцыявалі, мы рыхтавалі матэрыялы, урад Літвы. Гэта злачынства супраць чалавечнасці. Калі нас вымусілі пакінуць тэрыторыю Беларусь і зараз пераследуюць за мяжой. Вось гэта караецца з пункту гледжання міжнароднага права. Калі гэта носіць масавы сістэмны характар, а мы бачым, што гэта масавы сістэмны характар. Так што такі, як Гайдукевіч, няхай проста падумаюць, што яны там сваім ртом вымаўляюць. Ну, галоўнае таксама, што ціск працягваецца і ад уладаў беларускіх, бо гэтая гісторыя пра то, як вы хацелі запаліць гэтую ноч, гэтую апазіцыю. Я павінен прызнацца.
Я вот шчыра ў прамым эфіры ўжо ж не выражаш, я прызнаюся. Вадзім Пракоп'еў, Вадзім, даражэнькі, прабачай мяне, калі я быў міністрам культуры і амбасадарам, я вельмі любіў хадзіць у Гранд-кафе. Ён ведае пра гэта, але не гэта галоўнае. Там у яго есть такія запалкі былі, да? Памяці Гранд-кафе. Я их заўсёды забирал. Забирал, ну, по-перше, у меня дома был камин. По-другое, ну, как там здесь у сумачцы лежал. А чего зараз собой не берете? Тут так само есть кого запалить. Зараз можно все валить на Прокопьева. Да, так что соудельник. Не, я кажу, слухайте, 5 гадоў прайшло, так чаму не ўзбудзілі крымінальную справу? 5 гадоў, як я тады запланаваў, нібы усіх сабраць у нейкім доме ў цэнтры Мінска. Мне адразу так, прабачце, шаноўныя купалаўцы, які дом? Ну што, Купалаўскі тэатр? Да, 9-10 жніўня уначы. І чаму крымінальныя справы? Я звяртаюся, прамы эфір. Спадар Швед, не магу вас назваць генеральным прокурорам, але ўсё ж таки вы нібы там прызначаны гэтым дыктатарам. Узбуджайце крымінальную справу, бо 5 гадоў таму я планаваў такі жудасны замах, жудаснае злачынства. Чаму гара гэты, да, кіраўнік следчага камітэта? Узбуджайце крымінальную справу. Зноў іронія, мета-іронія, як сёння ў эфіры заўсёды. Я наогул не разумею, а як гэта ў іх галовах вось гэтае ўсё нараджаецца? Адкуль яно прыходзіць? Вось яны сядзіць Швед, напрыклад, Гайдухевіч і нехта яшчэ, і такі: слухай, а давай напішам, што Латушка жадаў падпаліць апазіцыю. Давай! Так. Калі ласачка. Як гэта ўсё адбываецца? Гэта не ў тых галавах адбываецца. Там галоўная галава, яна гэта не выпадкова. Гэта не выпадкова. Калі мы паглядзім, што адбылося пазней у Варшаўскім універсітэце, мы бачым, што зараз фактычна ідзе аперацыя, якая накіраваная на тое, каб стварыць канфліктнасць у асяроддзі дыаспоры. Лукашенко гэта не прыдумаў. Яму напісала гэта хутчэй за ўсё КДБ. Ён выходзіць з гэтым глупствам, ну абсалютнай ахінеяй, да, кажа гэта на ўсю аўдыторыю, і зараз яны будуць правакаваць, што ага, глядзіце, Латушка супраць Ціханоўскай, зноў трэба выкінуць гэты эфір, яшчэ супраць нейкіх лідараў. Ну, па-першае, я тады быў дырэктарам Купалаўскага тэатра, я ўвогуле не быў у апазіцыі. Калі ён кажа, што я хацеў такім чынам стаць лідарам, гэта ўжо першая нескладанка, якая не складваецца ў гэтую логіку. Але ідэя, мэта, яна ясная. Вось гэтае ўсе дзеянні, каб пасварыць нас. Ну, яны наогул дзейнічаюць як клоуны. Светлана мне адразу напісала словы падтрымкі. Вось зараз я ўжо зраблю, як хацела Пал Павлович. Былы міністр культуры Беларусі, былы амбасадар, былы кіраўнік Купалаўскага тэатра Пал Павлович Латушка. Бо зараз мы пераходзім да культурнай і прыгожай тэмы. Сёння дзень нараджэння Марка Шагала, і нам вельмі захацелася пагаварыць з вамі не толькі пра палітыку, але пра тое, што вам вельмі блізка, пра Марка Шагала. Вось, Пал Павлович, ваше імя непасрэдна звязана з вяртаннем Шагала ў Беларусь. Калі вы былі міністрам культуры, вы зрабілі вельмі шмат, каб імя мастака Марка Шагала гучала па ўсёй краіне. Ну, трошечкі. Раскажыце, што зрабілі? Не, ну, ўсяго не пералічыш. Я думаю, што самая галоўная падзея для мяне была гэта выстава з музея Іерусаліма, музея Ізраіля, працы Шагала, які мы прадэманстравалі ў Нацыянальным мастацкім музеі. Гэта быў 2012 год. Гэта была адна з буйнейшых выставаў. Мы прывезлі 90 прац. Гэта была і працы маслам, што вельмі цяжка прывезці. Гэта даволі складана і каштоўна. Праект быў вельмі дарагі. Гэта не было бясплатна. Мы за гэта плацілі. Я прафінансаваў з Міністэрства культуры, і было 2 спонсары. І я хачу падзякаваць тады дырэктарам МТЗ і Мінскага аўтамабільнага завода. Галоўным спонсарам быў МАЗ, ён выдаткаваў $50 000, і МТЗ, як зараз памятаю, $30 000. І гэтыя дырэктары, тады Бароўскі быў, я не памятаю, хтосьці быў МТЗ. Бароўскі на МАЗе. На МАЗе, да. А на МТЗ не памятаю, хто быў тады, можна паглядзець. Дзякуем вялікі, бо мы зрабілі цудоўнейшы праект. Гэта выстава была, ну, з вялікім зацікаўленнем была прынята ў Беларусь. Я памятаю, калі Віктор Дмітрыевич Бабарыка таксама перадаваў удар музея, нацыянальна-мастацкага музея графіку Марка Шагала. Гэта яны купілі тады на аукцыёне, здаецца, Сотбіс, і перадалі ў музей Марк Шагала. Ну, гісторый вельмі шмат, цікавых. Нават такая гісторыя была, калі мне тэлефануе унучка Марка Шагала, я быў знаёмы з ёй, Марет Мейер, і з Белай Мейер, другая унучка, і кажа: слухайце, спадар амбасадар, ну у нас будзе праблема, у нас будзе іск супраць авіякампаніі Белавія. Тады і зараз Нікалай Чаргінец з'яўляецца дырэктарам гэтай авіякампаніі, прывітанне яму не перадаю, але
яны разместили на бортах самолета волошки, шагалаўскія волошки. И она кажа, гэта немагчыма. Немагчыма частку працы Шагала забрать, дзесьці разместить и сказать, а это увогуле не праца Шагала. Е не можна дзяліць, гэта забаронена. Да? Мы подаем иск супраць Белаві. Ну, вырашылі, Белавія перафарбавала. Мы хто? Гэта фонд Шагала, бо ён мае ўладанне на аўтарскія правы. І пазней гісторыя наступная. Я сижу ў Парыжы, і нам дасылаюць паштоўкі на ўзгадненне на Новы год, і гляжу, Макея была ідэя выкарыстаць на паштоўцы назва вёскі? Над горадам. Вось гэта самы вядомы твор. Ну, все ведаюць, над горадам, да, калі Шагал маляваў. І я кажу, слухайте, стоп. Калі вы зараз по ўсяму свету віншаванне ад Макея пойдуць з часткаю твора Шагала, а там яшчэ ёлачку дамалявалі, сняжок, там зорачкі. Я кажу, гэта будзе жах. На выяве Шагала? Помощник, ён быў у Нью-Йорку тады Макей, я патэлефанаваў, і помощнику, яны хутка адмянілі гэта. А давай дамалюем. Ну, нельга. І з пашпартам, што ў Новай Беларусі, я таксама, калі гэта пабачыў, я тады адразу Кавалеўскаму пазваніў, сказаў, нельга гэта рабіць. На жаль, ну нельга. А што там за гісторыя? Там ж таксама было, мне здаецца, над горадам праца. Немагчыма. А калі вы пабачылі на выставе ва Францыі таблічку вось з назвай вёскі, Ліозна, расійская вёска? Не, это было не так. Там было гэта Реймс, гэта вітражы шагалаўскія. Реймс? Да, і там я прыехаў, просто наведваў гэты горад і зайшоў у храм, і гляжу, падпісана Марк Шагал, рускі художнік, мастак, нарадзіўшыся ў Расіі, у маленькой вёсачцы Витебск. Что ж такое? Я настоятеля гэтага храма, няма яго не было. Я ему запыт у архіў. А што ж такая за маленькая вёсачка Витебск, калі нарадзіўся Шагал? Было пытанне, ці там, як правильно сказать, перапіс, да, насельніцтва, і оказывается, 10 гадоў пасля нараджэння Шагала 177 тысяч, здаецца, пражывала ў Витебску жыхароў. Такая маленькая вёсачка Витебск. 170 тысяч жыхароў. Але тут памылка ў чым? Ён сапраўды ж нарадзіўся ў Ліозна, 40 кіламетраў. І Ліозна было тады вёсачкай. Але я яму напісаў ліст, каб яны паправілі, вось хто з французскай дыаспоры, калі ласка, наведайце, я не ведаю, ці памянялі яны, што ўсё ж такі гэта Беларусь. Я ведаю, што Нью-Йорк метрапалітэн змянілі назву. Усюды як бы стараюцца гэта мяняць. А наогул, як лічыць? Марк Шагал, чый мастак? Наш. Беларускі, расійскі, французскі. Наш. Ведаеце, час збіраць камяні. Для мяне, як для міністра культуры, заўсё было важна прыцягваць да нас усё, што належыць і прыналежыць, як Міцкевіч, напрыклад, так і Шагал. Усе, хто нарадзіўся на беларускай земле, яны належаць у тым ліку і беларускай культуры, і беларускай мастацтва. Імперыя ў той час. Ну і што? Ну, наша зямля. Нарадзіўся чалавек. Ну, шмат што звязвае з нас. Паглядзіце, Бакст. Ён таксама лічыцца французскім мастаком, нарадзіўся ў нас. А гэта ж цудоўныя творы мастацтва. Ліже, Надзя Ліже. Жонка Ліже як бы нарадзіўся ў Францыі, але жонка беларуска, правда. Чаму не звязваць? Паказваць гэтую шыроту, багацце нашай нацыянальнай культуры. Мы адзін колер у гэтай цудоўнай палітры шмат колераў, да? І вось калі наш колер забраць з гэтай палітры, свет жа стане бедней. Давайте гэты наш колер таксама, але ў агульную палітру ўсіх колераў. Мне здаецца, што гэта важна. Мне падаецца, кожнага нужна. І мастакоў, і спевакоў, і літаратараў, усе нашыя. Вось калі былі, і калі іх сям'я, ці мы вельмі іх любім, і атаясамліваем, гэта нашы, усё Слухайте, нашы. я скажу, як мне было сорамна перад унучкай Шагала, Мерет Мейер. Значит, яна запросила мне на выставу «Шагал и музыка». Это было у філармоніі парыжскай, пад Парыжам. А у меня бы не было часу. Но я не мог адказаць унучкі Шагала, яна мне запрашае асабіста. Я прыходжу, гэта першае адкрыццё, закрытае такое адкрыццё, но я разумею, што я зайду на гэтую выставу, часу няма. І яна вітае, я кажу, дзякуй за запрашэнне, мы з саветнікам заходзім на выставу. За 5 хвілін праходзім выставу і выходзім з гэтай выставы, але іншым выхадам. Стаіць унучка Мерет Мейер.
Мне было так А соромно. ці ви сапраўды любіце Шагала? Я вымушаны быў ехаць на іншую сустрэчу. Але зрабілі, прыйшлі і нейкія іншыя людзі. Вось што нам пакуль не атрымалася зрабіць, я шмат ездзіў у музей, хто ў Францыі будзе, рэкамендую наведаць у Ніцы музей нацыянальны Марка Шагала і Пікаса. Дарэчы, яны сябравалі і не сябравалі Пікаса з Шагалам, но там шмат я ездзіў, шмат сустракаліся, і мы спрабавалі правесці. Дарэчы, гэты музей спраектаваў сам Шагал, і там шмат прац, і біблейскіх прац таксама. Вось гэта пакуль не ўдалося зрабіць гэтую выставу. Ну, пры гэтым рэжыме это нерэальна, але прыйдзе час. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, гэта нашая мара, каб у Новай Беларусі быў музей Шагала, каб вось вы паспрыялі, каб там былі ягоныя творы, каб было вялікае адкрыццё, і мы ўсе былі шчаслівы. Калісьці Пікаса сядзеў у рэстаране, пазней чамусь я думаю, што гэта звязана з Маркам Шагалам. І маляваў на салфетцы штосьці, маляваў. Жанчына яго, пазней, калі ён скомкаў гэтую салфетку, кінуў на стол і пайшоў. А жанчына пытаецца: прабачце, а магу я забраць гэтую салфетку? І ён павярнуўся да яе і кажа: так, конечно, $20 000. Добра. Вось на гэтай ноце, падаецца, будзем развітвацца. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Чытай. Наш вядомы любімы Пал Палыч Латушка. Дзякуй вялікі. Давайте сустракацца яшчэ. А мы ж з нагоды купальня працягваем вывучаць традыцыі свята. Сонца ўсё вышэй, купалі ўсё бліжэй. Сярдзітае, гарачае, яркае, гэтак нашыя продкі ўяўлялі сабе сонца. Першыя пісьмовыя згадкі пра купалі ў дзень летняга сонцастаяння паходзяць ажно з 12-го стагоддзя. Слова «купала», як і «купалле», мае некалькі трактовак. Найбольш пашыранае ад старажытнаславянскага «купець». А што ж такое «купець»? Купець – гэта гарэць. А можа, паходзіць яно і ад слова «куб», у сэнсе група людзей ці збор. Таму і збіраліся людзі ля вагню кубкаю, каб пакланіцца стыхіям – зямлі, вадзе, агню. Купальскія агні увасаблялі сонца ды надзяляліся сілай даваць ураджай. А слынная папараць-кветка, якую шукалі ў самую кароткую ночку, і ўвогуле мела магічныя ўласцівасці. Хто яе знайшоў, пачынаў разумець мову жывёлаў, дрэваў ды ведаць месцы скарбаў. Рыхтавацца да купалля пачыналі ад самой раніцы. Дзяўчаты і жанчыны ішлі ў поле, спявалі песні ды збіралі зёлкі, якія ў гэты дзень нібыта набывалі не толькі лекавыя, але і магічныя ўласцівасці. Дадому іх прыносілі снапамі, упрыгожвалі хату, пакідалі сушыцца ды, канешне ж, плялі вянкі. Папараць шукаюць, а шчасце знаходзяць. Варожбы ў купальскую ночку таксама спрадвеку мелі магічную моц. Купальская вада ад 7 хваробаў. Цёмна ночка іванаўская. Вянкі ў ваду і пра шлюб гаду. Варажыць можна было на каханне. Калі вянок адразу патоне ў вадзе, значыць, абранец не будзе з вамі, ці яшчэ горш, падмане ці здрадзіць. Калі вянок у вадзе распляцецца ці прыб'ецца да берагу, значыць, сёлета вы замуж яшчэ не выйдзеце. А вось вянок, які далёка сплыў на купалле, азначаў хуткае вяселле. Каб абараніцца ад ведзьмаў, людзі выконвалі рытуалы. На ганак хаты клалі крапіву, каб ведзьмы не нарабілі жыхарам шкоды. Развешвалі над дзвярыма хлявоў ці на вокнах розныя вострыя інструменты, сярпы, іголкі ды косы. Абтыкалі сцены хаты і хлява святаянскімі зёлкамі. А таксама спальвалі ў вагні саламяную ляльку, пудзіла ведзьмы. Спявалі песні, абярэгі. Ну, цяпер мы ўсё ўжо ведаем пра купалі, пра ўсе купалі. Вось бы так было з фінансавай пісьменнасцю. А як кіруюць сваімі грашовымі плынямі нашыя гледачы? Ну, пра ўсіх беларусаў не могу сказаць толькі за Берасці, Менск, Горадню, Заслаўе, якія з намі сёння на сувязі адзначыліся ў каментарах. Пішуць пра фінансавую граматнасць шмат чаго. Для мяне проста гэта, ведаеце,
некі чырвоны кружочак звузіўся праз тое, што нейкія сіненькія слупочкі на некалькі ступеняў знізіліся, і ўсё гэта агулам паўздзейнічала на одну вялікую пятую кропку ў эканоміцы. Для мяне гэта вось гэты гук, калі касу зачыняе. Ведаеш? Так, але пішуць нам. Добра, паспрабую выгаварыць гэта. Стаўка рэфінансавання нам не пагражае тут пра тое, што мы казалі ў самым пачатку. Бо гэта для жирных банкаўскіх катоў, танных крэдытаў і так не было. О! Глыбокая аналітыка. Гэта не нехта з Беларусі, мабыць, з нейкіх службаў, бо жирныя каты гэта адтуль. Так, можа быць. Класная парада для тых, хто хоча захаваць свае грошы. Пішуць, што трэба ўкладвацца ў бульбакоін. Ну так, зразумела. А зараз ён па такім коштам быў, што, мабыць... А цяпер бульбакоін быў самы, напэўна, узрослы з усіх крыптавалютаў. Галоўны ўжо сказаў, што трэба свой коін. А ён і... А Хайда-Бузавай ідуць, у яе ўжо ёсць Бузава коін, таму калі ласка. Бузакоін? Ну і самы фірмовы каментар, который мне вельмі спадабаўся, што адзін з каментатараў піша: я, як і Лукашенко, в эканоміцы нічога не сяку. Ну, мне падаецца, вось на гэтым я, мы Лукашенко. Ну, выбачайце, сябры, гэта таксама іронія, постіронія, метаіронія, жартікі. Дзякуй, што былі з намі. Гэта быў Андрэй Сульжыц, Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі. Мы зычым вам яскравай нядзелі. Бывайце, мы вас вельмі любім, і прыходзьце да нас яшчэ на наступным тыдню ў выходныя. Пакуль.